Так, і гэта мне не патрэбна. І гэта. Буслік, як ты думаеш, мальвіну выкідваць? Сама сказала, усё, што надакучыла, выкідваем. Ага, выкідваем. Выкідваем. Добры вечар усім. Прывітанне, Феечка. Прывітанне. Яна, Буслік, а што вы робіце? Генеральную уборку. Так. Парадак наводзіце, гэта добра. І цябе, мабыць, выкіну, і гэты кубік. Сябры мае, вы што, ад цацак вырашылі пазбавіцца? Вырашылі. Яны старыя ўжо, толькі месца займаюць. Глядзіце, у зайца адно вуха ледзь трымаецца. А гэты тыгр ужо даўно без вусоў. Мы будзем з новымі цацкамі гуляць. Вось мне машынку новую падарылі, хуткасную, і мчыць як вецер, не тое што старая. Ужо і кола адно адвалілася, і дзверы ледзь трымаюцца. А у мяне лялька прыгожая, толькі учора з'явілася. Што? Што ты кажаш, даўгавушык? А, ты ўспомніў, як Буслік радаваўся, калі ты ў яго з'явіўся. Феечка, з кім вы там размаўляеце? Ды з зайкам тваім. Ён расказваў, як вам было весела разам. Гэта раней было, а зараз. Я зразумела, табе ён не патрэбны. І ты, Мальвіна, не сумуй, што Яначка тваю сукенку запэцкала, а памыць не памыла. Што? Што вы просіце? Добра, паспрабую. Зараз, зараз. Ара-бара, трынясі, у лялечную краіну жадаючых перанясі. Ой, а дзе ўсё падзелася? Феечка! Няма. Вы ж самі не хацелі са старымі цацкамі гуляць. Жадалі ад іх пазбавіцца. Ці не так? Ну, так, але не так. Вось цацкі і папрасілі мяне выканаць ваше жаданне. Прабачце. Прабачце. Алё, вы на месцы? Мгм. Я вельмі рада, што вы патэлефанавалі. Так. Мальвіна, я ўпэўнена, ты будзеш самай прыгожай на конкурсе. Поспехаў вам! Феечка, а хто гэта тэлефанаваў? Нашыя цацкі? Ужо не вашы. А як так? Вельмі проста. Мая чароўная палачка перанесла іх у лялькандыю, дзе жывуць толькі добрыя і клапатлівыя дзеткі. Яны стануць гаспадарамі вашых былых лялек. А мы дазволу не давалі. Не давалі. Пачакайце, пачакайце, вы ж толькі што самі хацелі сваіх старых сяброў выкінуць. Якія могуць быць пярэчанні? Ну, Ніякіх, ну. А твайму зайку, Буслік, вушка прышылі. Ён такі шчаслівы. Феечка, а лялька Мальвіна, што вам па тэлефоне сказала? Вы ж з ёй размаўлялі? З ёй сказала, што ёй у ателье новую сукенку пашылі і прычоску новую зрабілі ў цырульні. Проста цуд. А ў якім конкурсе яна ўдзельнічаць збіраецца? Ну, наколькі я ведаю, кожны месяц у ляльканды праводзіцца конкурс прыгажосці. Ой, Мальвіна, калі ў мяне толькі з'явілася, ой, вельмі прыгожая была. А яна і цяпер прыгажуняй засталася. Трэба было яе памыць, новую сукенку апрануць, прычоску зрабіць. Толькі і ўсяго. А я. А ты яе на новую ляльку прамяняла. Ой, а дзе новая лялька? Яна ж тут сядзела. І маёй новай гоначнай машынкі няма. Няма? Феечка! А вашы новыя цацкі таксама ў лялечную краіну папрасіліся шукаць сабе іншых гаспадароў. Як так? Чаму? Не захацелі яны, каб праз некаторы час вы ад іх адмовіліся, як зрабілі гэта са старымі цацкамі. Ой-ой-ой-ой-ой, Буслік, як мне сорамна. І мне, Яначка, я не разумею, як такое магло адбыцца. Як мы ад старых сяброў адмовіліся? Але, на жаль, гэта так. Феечка, а можна з нашымі цацкамі пагаварыць? Можна патэлефанаваць у гэтую лялечную краіну? Я думаю, што лялькі не згадзяцца з вамі гутарыць. Ну, Феечка, калі ласка, давайце патэлефануем. Мы зразумелі, што пакрыўдзілі сваіх сяброў. І хочам у іх прабачэння папрасіць. Вельмі, вельмі вас просім. Ну, давайце паспрабуем. Паспрабуем. Вас турбуюць калыханкі. Угу. Мы бы хацелі пагутарыць з лялькамі Яны і Бусліка, якія зусім нядаўна да вас прыляцелі. Што? Яны ўсе нас слухаюць? Вашы цацкі ля тэлефона. Ой, ты пачынай. А можа, ты? Давай разам. Давай, тры, чатыры. Прабачце нас, цацачкі. Мы больш ніколі-ніколі не будзем вас крыўдзіць. Нам без вас сумна. Вельмі просім, вяртайцеся, калі ласка. Ой, яны вярнуліся. Яны вярнуліся. Значыць, даравалі нам. Даравалі. Ура! Мы так рады! Дзякуй вам, цацачкі! Усё добра, што добра скончылася. Спадзяюся, вы зразумелі, што цацкі, колькі б гадоў ім не было, трэба любіць і берагчы. Зразумелі, феечка, яны ж нашы сябры. Правільна. Ну а зараз, пасля усіх хваляванняў, глядзім мультфільм. Глядзім! І вы, цацачкі, разам з намі глядзіце. Глядзіце, глядзіце. Ну а зараз. Ведаем, феечка, цацачкі на месца складаем. Тварыкі мыем, бацькоў цалуем і ў ложачкі. Добрай ночы, сябры, і чароўных казачных сноў. І вам, нашыя цацачкі, добрай ночы. Добрай ночы. Добрай ночы. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.